Вітаю. Моє ім'я Марія Елена. Я мастажка, фотограф і знімаю короткометражне кіно для своїх медіапроєктів. Я народилася у Білорусі. Спочатку хочу подякувати організаторам місця фотографії у Гренобле і жюри конкурсу за зацікавленість у моїй праці. Мені вельми приємно, що моя серий виток представлена у таким історичним особистим місці – Лансьйон музею де Пантюх. Дякую великі за видатну експозицію у гэтых чароўных стенах. Серая выток з'яўляецца адной з трох частак праекту «Мая рака». Назвы іншых дзвюх – «Рэчышча» і «Вусця». Эпіграфам да ўсяго праекта з'яўляюцца словы з Экклезіяста. «Усе рэкі цякуць у мора, але мора не перапаўняецца. Да таго месца, адкуль рэкі цякуць, яны вяртаюцца, каб зноў цякчы». Таким чином, пыток, рэчышча і вусця, з яких складывается проект, візуально формируюць гэтую ідею шляху ракі, як плыні життя, як ідею духовного шляху. Найперш, моя рака уявляє собою родову гісторію, створена под символом реально існуючої ракі. І гэта рака Нёман, якая открывала мне з дзяцінства сваёй глыбінёй, маю ўласную глыбіню. На берагах Нёмана пакаленне за пакаленнем нараджаліся і жылі мои продкі, асаблівыя рачныя людзі. Рака – гэта праваднік, гэта сувязь маёй сям'і у часе, у бесчасе. Дакранаючыся да яе водаў, я дакранаюся да мінулага, будучыні, я адчуваю сучаснасць ва ўсё яе паўнаце. Мы пазнаем адно аднаго і сябе ў гэтым фанане. Праца над праектам пачалася некалькі год таму даследаванне праз мастацтва ўласных каранёў. Я спрабавала зразумець, як адбываецца пераемнасць у маёй сям'і і потым на маёй зямлі. Наогул вострае пытанне пра маю асабістую ідэнтычнасць, тую, што датычыцца менавіта мяне, заўсёды прыводзіла мяне да ракі, з маленства. Таму што ў маёй сям'і, як і ў многіх іншых, памяць рэпрэсій, знішчэнняў, і гэтую памяць хавалі, забівалі. І каб знайсці свае карані, і я маю на ўвазе недзе ў сэрце, каб неяк узмацавацца на зямлі, на якой я жыву, увогуле навучыцца жыць на захопленай зямлі з усведамленнем усёй культурнай катастрофы, адчуць гэтую землю, палюбіць, я шукала асноўную нітку, якая звязвае мяне з маімі продкамі. Я адчула, што пераемнасць у нашай сям'і фарміруецца праз агульную любоў да ракі і пачуццё свабоды, выхаванае ёй. Гэта энергія натуральнасці ракі перадавалася ад чалавека да чалавека, як лад жыцця. Зыходзячы з асабістага вопыту жыцця на рацэ, я разумела, як уздзейнічае стыхія на фарміраванне асобы, на ўспрыманне свету і адчуванне сябе ў ім. Гэты вопыт жыцця асабліва яскрава адкрываўся менавіта на тэрыторыі зямлі з гісторыі знішчэння самобытнай культуры і нацыі, з гісторыі пазбаўлення чалавека, пачуцця ідэнтычнасці. Па маіх назіраннях, людзі, якія жывуць у гвалтоўным асяроддзі, пазбаўляюцца даверу да знешніх арыентыраў, навязаных грамадствам, і больш вяртаюцца да прыроды. Паглынаючыся ў сазіранне стыхій, чалавек вывучае сябе і свае шляхі ў гэтым люстэрку. З цягам паглыблення ў праект, дзеля мяне адкрылася тэма часу праз ваду. Атмасфера ракі стварае такі рытм, што сярод гэтай стыхіі сам становішся часткай яе. Нараджаецца танец плыні, заўсёды розны, але аднастайны. Гэта танец часу, танец часам. Я плыву побач з ім, у ім, супраць яго, пакуль час цалкам не знікае ва мне, пакуль час не становіцца мной. Увогуле, запрошаны на танец з ракой, сам становішся танцам. Так з дзяцінства рачная вада дарыла мне адчуванне дома.
Ніби і в замутненій воді заховується пам'ять чистої. Пам'ять справжнього світу, пам'ять об криниці, яку несвідомо шукаєш, пам'ять будучого очищення, як шляху, куди імкнувся. Праця над проєктом завершилася у вересні 2020 року під час мирної революції в Білорусі. Таким чином, проєкт увабрав у собі сенс раки як символ натурального імкнення чоловічого духу до свободи, як раки до мора. І гэтая метафора асабліва яскрава адбілася ў мірных маршах з чалавечых рэк у той час. У Серай Вусці ёсць праца, зробленая на адным з мірных мітынгаў. На ёй млечны шлях з агнём разліўся, як рака па свеце. Беларусы, нібы дзеці мора, па кроплях зліваліся ў рэкі ў адным імкненні і станавіліся самі святлом. Калі на Беларусі стала так цімно, што зорак не было відаць, мы сталі бачыць іх у сэрцах адзін аднаго. У той час я скончыла шаску выток. І менавіта аб гэтай сферы я зараз распавяду. Некалькі год таму я перажыла досыць узрушаны эмацыйны вопыт. Такі метафарычны вопыт, які адлюстраваў мой стан у маёй рэчаіснасці. Аднойчы, прыехаўшы ў сваё радавое гняздо, якое знаходзіцца на рацэ Нёман, як я апавядала раней, я ўбачыла дзясяткі моцных, вялікіх дрэў, якія былі выкаршываны. Усе гэтыя дрэвы я памятала з дзяцінства. Здаровыя дрэвы ўздоўж ракі былі знішчаны. Засечанымі не каранямі і галінамі дрэвы нагадвалі людзей маёй зямлі. Тады ніба мёртвыя стаялі побач жывымі. Дзеці дзяцей і іх ненароджаныя дзеці. Я адчула па горла і ў горле раку крыві. Так, што і дакрануцца было немагчыма. Я іх сфатаграфавала. Абышоўшы тады кожнае дрэва, я ўбачыла адно маленькае, квітнеючую вішню з каранямі над зямлёй. Выкарчаванае, яно свіло каранямі ў неба. І ў гэтым дрэве, якое расло каранямі ў неба, я пазнала саму сябе. Я вярнулася да гэтых здымкаў восенню 20-го года, знаходзячыся ў цэнтры гвалту, у перыяд мірнай рэвалюцыі ў Беларусі, якая жорстка падаўлялася і падаўляецца дыктатурнай уладай. Я злучыла партрэты выкарчаваных дрэў з архівнымі фатаграфіямі маіх продкаў, калі яны былі дзецьмі. У тым ліку і сваю дзіцячую фатаграфію з той выкарчаванай квітнейшай вішняй. І гэта серыя адказ на боль, які я адчувала ўсё сваё жыццё ў дачыненні да сваёй радзімы, змушанай зямлі. Яна сваю горычу толькі ўзмацняе мае пошукі. Гэта адказ надзеі. І пад выкарчаваным пнём прарасце насенне, для якога прыйдзе свой час, як усё роўна нараджаюцца вольныя людзі на выганеныя шматгадовымі рэпрэсіямі і гвалтам зямлі. Так рака прывяла мяне да ўяўлення майго асабістага стану, лятучага дрэва, насенне якога было кінута ў гэтую землю, хворую ад гора, перабітымі каранямі вяртаецца да вытоку, спрабуе зноў расці, каб зноў цекчы раз за разам, зноў вырастаюць кветкі з сэрцаў, і зноў ператвараецца ў попел, але вольны дух, памяць палёту жыве вечна. У праект уваходзіць два кароткаметражных фільма. Адзін з іх можна пабачыць у рамках экспазіцыі. Гэты фільм называецца «Радуніца». «Радуніца» — гэта дзень на Беларусі, у які ўшаноўваюць памяць аб памерлых. І мне б хацелася адзначыць, як важна не забываць свой род і трымаць сувязь паміж пакаленнямі. Бо я лічу, што менавіта гэта робіць наше жыццё сапраўды поўным. Адкрывае больш поўную карціну аб нас саміх, выхоўвае незалежнасць светапогляду. Ведае аб сваёй асабістай гісторыі і агульнай гісторыі. Гэта сапраўды скарб, нават калі горкі.
гэтыя веды і памяць уплываюць на наша сучаснае жыццё, уплываюць на наш выбар у сучасным жыцці, фарміруюць асобу з маральнага боку. На Беларусі памяць знішчалася 10-годзямі. Праз рэпрэсіі дзяды баяліся расказваць праўду, вырубаліся карані, насаджаўся іншы светапогляд. Шмат год працавала і працуе дагэтуль машына расчалавешвання. У фільме гучыць самабытная калыханка, запісаная ўжывую адной з маленькіх вёсак Беларусі фалькларыстам Ірынай Мазюк. Там гучаць словы «Спіце вочкі, як васілёчкі». І кветкі, якія пакрываюць блакітнай коўдрай могілкі, нагадваюць квітнеючую раку. Напрыканцы фільма гучаць словы майго сына, якія ён сказаў выпадкова, апынуўшыся падчас запісу відэа побач. Ён сказаў: «Вось так і будзем жыць. У нас будзе адзіная мама ды рознае жыццё, таму што ўсё будзе мяняцца». Мая памяць у гэтых працах сабрана ў палатно ракі. Памяць вады роднай зямлі, памяць вады сусветнай, памяць крыві, памяць будучыні, памяць імкнення. Так ад ракі да мора і не перапаўняецца. І часам мне здаецца, што свет яшчэ дыхае, дзякуючы таму, што недзе ёсць чыстая вада ў маленькай рацэ, якая немінуча трапляе ў мора. І мне пашанцавала вырасці ля ракі, каб у поўнай меры адчуць гэта імкненне да мора.